Автобус накіроўваецца па маршруце нумар 35. Плошча Савецкая. Добрый дзень усім шаноўныя слухачы. Гэта падкаст «Утульны горад», а мяне завуць Даша, і сёння да нас зноў завітаў спадар Андрэй Ваз'янаў, таму што пасля таго, як мы паразмаўлялі, у Гродна адбыліся пэўныя змены. І перад тым, як размаўляць пра заяўленую тэму «Ноч у горадзе», я вам укіну пару пытанняў. Па-першае, мая спецыяльная карэспандэнтка высветліла, што самакаты ўсё ж такі ў Гродна ёсць, і яны гуртуюцца на плошчы Савецкай. Гэта такія чорныя мінімалістычныя самакаты з каляровымі надпісамі «Самакату». Гэта даволі прыемна. Но я лічу, што гэта лепей, калі развіваецца такі малы бізнес, чым праходзяць всякія вялікія агрэгатары. А як вы лічыце? Чым больш розных бізнесаў, тым, я думаю, больш магчымасцяў, што гэта будзе адаптавана пад мясцовыя патрэбы, па-перш, таму што менш звёнаў зваротнай сувязі, то бок вось скажуць гэтаму самакату свае мясцовыя, якія тут і жывуць, і тут і карыстаюцца гэтымі самакатамі. Больш шанцаў, што бізнес штосьці зменіць. Гэта першае. А па-другое, у нас узнік план рэканструкцыі Гродна, і згодна гэтаму плану гістарычны цэнтр зробяць амаль цалкам пешаходным, а некаторыя вуліцы, так трошкі далей ад цэнтра, яны будуць даступны толькі для грамадскага транспарту. Ці гэта добрая навіна, як вы лічыце? Для горада ў цэлым, я думаю, гэта безумоўна добрая навіна. Я думаю, што гэта таксама добрая навіна для бізнесаў і прадпрыемцаў, якія захочуць у гэтым цэнтры працягваць або пасяліцца, туды прыйсці. Таму што там, дзе пешаходныя вуліцы, там, адпаведна, можа быць большая шчыльнасць усякіх розных закладаў, крамаў, дворыкаў са столікамі і стулікамі, расстаўленымі. Прыемна, што хаця б у гэтым вось гародня можа пайсці шляхам Вільні. Будзе цікава паглядзець. А вось паглядзіце, як хутка адрэагавала адміністрацыя горада. Толькі мы з вамі выпусцілі выпуск падкаста, і яны адразу зрабілі гэты план. Та прям трэба тройчы думаць цяпер, перад тым, як сказаць, а то як адрэагуюць. Асабліва з улікам таго, што ў нас такая вельмі спецыфічная і пікантная, я бы сказала, тэма пра вечар і ноч у горадзе. Скажыце, калі ласка, спадар Андрэй, а чаму ўвогуле вечар і ноч увогуле маюць быць нейкім асобным прадметам вывучэння ў урбаністыцы? Тут вам не толькі урбаністы, але і любы антраполаг скажа, што ноч – гэта нейкі культурны канструкт. Не ў тым сэнсе, што вось мы прыдумалі цемру і прыдумалі святло, а ў тым сэнсе, што межы паміж рознымі часткамі содня, паміж там раніцай, вечарам, днём і ноччу, не ва ўсіх культурах аднолькавыя. Мала таго, мы калі паглядзім на розныя мовы свету, мы пабачым, што ёсць такія мовы, дзе 24 гадзіны дзеляцца на 7 частак, а не на 4. Ёсць розныя таксама ўяўленні пра тое, калі там вечар пачынаецца, якая бывае раніца, калі яна пачынаецца і гэтак далей. Таму мы бачым ужо на прыкладзе гэтых адрозненняў, то ў кожным грамадстве нейкія свае ідэі пра то, як суткі дзеляцца на часткі. Але ёсць у гэтага дзялення не толькі некае сімвалічнае значэнне, культурнае значэнне. Ясна, што ў нас ёсць усякія міфы пра ноч, гісторыі пра ноч, казкі пра ноч і гэтак далей. Але ёсць і эканамічныя эфекты, сацыяльныя эфекты таго, што ў горадзе ў розныя часткі содня інфраструктура па-рознаму працуе. Вельмі мала што ў нас працуе 24/7. І транспарт так не працуе, і ўсякія прадуктовыя крамы так не працуюць, і паліклінікі, і школы, і офісы. Усё гэта працуе толькі нейкія пэўныя гадзіны. Гэта не значыць, што ноччу нічога не адбываецца. Ноччу у нас таксама людзі працуюць, толькі іхняя праца вельмі нябачная. Розныя там камунальныя службы, людзі, якія пасля закрыцця супермаркета або да адкрыцця супермаркета мусяць неяк штосьці рабіць на гэтых гандлёвых плошчах. Розныя іншыя людзі, якія на сваю працу мусяць дабірацца або з яе, потым вяртацца вось тады, калі ўсе спяць, або калі у большасці вольны час. Гэта з аднаго боку. Потым, канешне, у нас ёсць індустрыя забавак, якая таксама паступова захоплівала ночны час
у англамоўнай літаратуры ёсць нават такі тэрмін nighttime economies, эканомікі начнога часу. Ідэя за гэтым тэрмінам у тым, што многія рэсурсы ў горадзе можна выкарыстоўваць эфектыўней, калі іх таксама выкарыстоўваць у начны час. У нас вызваляецца шмат усякіх вуліц, тэрыторый, памяшканняў, якія, напрыклад, толькі офісамі або установамі заняты. Вось тады з'яўляецца пытанне, а што мы маглі бы рабіць там у начны час. Гэтыя две тэмы, як мінімум, гэтыя две тэмы. Адна, гэта як мы можам эфектыўней выкарыстоўваць рэсурс горада, калі звярнем увагу на ночны час. І другая тэма, гэта якія няроўнасці у нас з'яўляюцца або ўзмацняюцца у сувязі з тым, што інфраструктура працуе не кругласоннева. Гэтыя две тэмы займаюць людзей, якія займаюцца night studies. Ёсць яшчэ пры гэтым асобныя тэмы, злучаныя не з ноччу і не з днём, а з вечарам. У мяне, напрыклад, была такая ідэя, што можна вечаровы час разглядаць як публічны час. Это той час, які для большасці людзей не аддаецца на вырабніцтва, то бок вы і не працуеце, але вы і не аднаўляеце сілы для вырабніцтва, як уначы. Гэта вось нешта пасярэдзіне гэтых двух блокаў. Калі так на гэта глядзець, то даступнасць або недаступнасць вечара таксама сацыяльны эфект. Ён паказвае, наколькі розныя катэгорыі насельніцтва могуць сабе дазволіць выкарыстоўваць гэты вольны час. І якімі спосабамі яны могуць яго выкарыстоўваць. Адзін такі прыклад, які на паверхні, гэта зноў ж грамадскі транспарт. Мабыць, камусьці зараз гэта будзе сюрпрызам, але на постсавецкай прасторы транспарт не паўсюль працуе да поўначы. Ёсць гарады досыць вялікія і ў розных краінах, не ў Беларусі, праўда, дзе грамадскі транспарт працуе да 9 вечара, а потым пачынаюцца таксоўкі. Вось калі ў вас няма грошаў, каб выклікаць таксі, то вы яшчэ 2 разы падумаеце перад тым, як ехаць на вечарыну, або ісці ў госці, або ісці ў кіно, ці ў тэатр. Калі казаць пра гэты грамадскі транспарт, які сапраўды, як мы бачым, павінен хадзіць увечары і ноччу. Таму што не толькі ўсякія людзі з усякіх злачных месцаў вяртаюцца ўначы, а, напрыклад, нават тыя, хто пайшоў у тэатр глядзець паўлінку, і паўлінка скончылася 10. Але большасць людзей, якія засталіся дома, а не пайшлі культурна адпачываць, ім грамадскі транспарт не патрэбны. І вось пытанне, як бы нам так зрабіць з грамадскім транспартам, каб тыя тралейбусы і аўтобусы не хадзілі пустымі, і пры гэтым, каб людзі былі задаволеныя тым, як яны ходзяць у вячэрні ночны час, і што тут можна прыдумаць? Тут не абавязкова знаходзіць ровар, паколькі ёсць паспяховыя прыклады ў еўрапейскіх гарадах таго, як арганізаваны начны транспарт грамадскі. Уводзяцца начныя лініі, яны могуць не супадаць з тымі маршрутамі, па якіх ходзіць транспарт у дзень, але гэтыя начныя лініі яны мусяць пакрываць сабой як мага большую частку транспартнай сістэмы. Яны, канешне, ходзяць радзей, чым у дзень, але ходзяць яны паводле тактавага інтэрвалу. Што гэта значыць? Гэта значыць, што яны з пэўнага прыпыначнага пункту адпраўляюцца ў адну і тую ж хвіліну кожнай гадзіны. У гадзіну 17, 2:17, 3:17, 4:17. Нашмат менш аўтобусаў трэба, ці там тралейбусаў. Затое людзі проста ведаюць, окей, о 17 хвіліне мне трэба быць на прыпынку, калі я ўначы хачу даехаць да свайго мікрараёна. Цікавае выйсце насамрэч. То бок, маё пытанне ад пачатку пра таймінг, што а якой гадзіне ў ідэале павінен пачынаць і скончваць працу грамадскі транспарт, яно адпадае у такім выпадку. Паколькі транспарт мусіць хадзіць наўпрост увесь содзень. Не тое, каб яно адпадае. Ні ў якай транспартнай сістэме начныя маршруты не пакрываюць прям усю сетку маршрутаў. Заўсёды ў нас ёсць маршруты больш значныя, больш загружаныя і менш загружаныя. Канешне, менш загружаны, там, я не ведаю, маршрут, які ходзіць у некі раён, дзе офісы ўсякія, у даунтаун, умоўны. Ён, мабыць, уначы ўвогуле не трэба, проста таму што вось там не будзе нікога. Але маршрут паміж цэнтрам, вакзалам і вялікім спальным мікрараёнам, ён заўсёды знойдзе сабе пасажыраў.
Мабыць, у зусім маленькіх гарадах сапраўды не будзе дастатковай колькасці ахвочых паехаць. Але у тым жа Гродна, у прынцыпе, людзі перасоўваюцца. Тут яшчэ трэба глядзець, напрыклад, на расклад цягнікоў. Ці шмат цягнікоў прыязджае праз чыгуначны вакзал, напрыклад, паміж 11 гадзінай вечара і 5 гадзінай раніцы. У некаторых гарадах нічога не прыязджае ўначы. У некаторых, наадварот, значная колькасць. Вось можна яшчэ на гэта глядзець. У нас у цэлым чыгуначныя вакзалы — гэта такая значная кропка для генерацыі начнога пасажырапатоку. І калі ў Менску тым жа спрабавалі уводзіць начныя маршруты, то гэта былі маршруткі ад чыгуначнага вакзала. Адна ў Шабаны, па-мойму, хадзіла, а другая, я не помню куды, але на захад горада, адпаведна. Потым, уласна, адмянілі гэтыя маршруткі, таму што сказалі, што пасажыраў недастаткова. Дык праблема была ў тым, што начныя маршруты не абавязкова пускаць карацейшым маршрутам. Можна было, напрыклад, пусціць праз Нямігу, Зыбецкую і Кастрычніцкую, дзе сапраўды ёсць некая там начная, позневечаровая актыўнасць. Там заўсёды ёсць людзі, якія пайшлі ў рэстаран паесці, у клуб патанчыць, у тэатр і гэтак далей. Трэба тады проста было гэтыя маршруткі, каб праходзілі праз усе пасажыраўтваральныя кропкі. Але ж для мяне тут паўстае іншае пытанне. Напрыклад, я вяртаюся з прэм'еры тэатральнай, уся такая натхнёная, але ў самоце. Заходжу я ў свой аўтобус, які ідзе ў злачны мікрараён. А на прыпынку, дзе канцэнтруюцца ўсякія бары і рэстараны, увальваецца кампанія п'яных вясёлых хлопцаў. Мне страшна. І мне здаецца, што гэта ўвогуле агульная такая праблема ночнага транспарту, таму што ёсць, канешне, людзі, якія законапаслухмяныя вяртаюцца з вакзалу ці з працы, а ёсць тыя, хто фестывалю ўсю ноч і вось толькі зараз вырашыў паехаць дахаты. Пытанне, як нам з імі не пасварыцца? Мабыць, гэта ў дадзеным выпадку не пытанне таго, як не пасварыцца, а пытанне таго, як забяспечыць бяспеку тых, каму страшна. Асабліва, калі гэты п'яныя пасля таго, як па фестывалі там хлопцы, а з тэатральнай прэм'еры вяртаецца дзяўчына. Бо ў нас гэты гендерны гвалт амаль заўсёды ягоныя ахвяры — гэта жанчыны і дзяўчыны. Розныя могуць быць тут адказы. Я вось памятаю, як у дзяцінстве ўвогуле нам раілі, значыць, вось, калі позна вечары едзеце ў аўтобусе, сядайце пабліжэй да кіроўцы. Не ведаю я, чым гэта дапаможа. Мабыць, тым, што кіроўца можа выклікаць нарад міліцыі. І ў цэлым, такой празаічны такі адказ, можа, не самы цікавы, не самы прыемны, мусіць быць магчымасць выклікаць міліцыю. Хутка, напрыклад, націснуўшы на кнопку. Або неяк вось паведаміўшы кіроўцы. Нейкіх больш элегантных рашэнняў я так не прыгадаю сходу. Калі гэта гвалт, адпаведна, мусіць быць нейкія сур'ёзныя магчымасці даць яму рады яго спыніць. Ну окей, але ж ноч гэта ўвогуле, як мне падаецца, вельмі рамантычны час, але і час злачынства, таму што насамрэч пад покрывам ночы што толькі можа адбывацца. Скажыце, калі ласка, ці гэта ўвогуле праўда, што менавіта ў ночны час у горадзе болей злачынстваў, чым у дзённы? Гледзячы, якія злачынствы. Тут увогуле я бы згадаў тэму ментальных мапаў злачыннасці, калі людзей просяць намаляваць, або угадаць, у якіх раёнах іхняга горада найбольшая колькасць злачынстваў здараецца. Вось цікава, што гэтыя ментальныя мапы яны амаль ніколі не адлюстроўваюць рэальную сітуацыю. Так, напрыклад, людзі ўспрымаюць цэнтр горада як бяспечны, але там працуюць кішэннікі традыцыйна. І там у цэлым у нас досыць шчыльнае выкарыстанне прасторы, вельмі інтэнсіўнае, ўсё шчыльна забудавана. Таксама шмат розных усякіх складаў, закладаў і гэтак далей. Спальныя раёны, якія ўспрымаюцца як менш бяспечныя, яны вось пад пакрывам цемры якраз такі не вельмі актыўныя. Людзі там збольшага спяць, і, напрыклад, дамушнікі так званыя, тыя, хто там праз фортку залезае і штосьці спрабуе скрасці, яны ўжо пад раніцу залезаюць, таму што ў людзей тады найбольш крэпкі сон, глыбокі. І справа не ў цемры, а ў глыбіні сну.
З іншага боку, ёсць у нас злачынствы, якія сапраўды адбываюцца часцей пад пакрывам цемры, злучаны з тым, што вакол цёмна, і магчымасці сацыяльнага кантролю, умяшання мінакоў нейкіх пастаронніх людзей у канфлікт або ў сітуацыю тады памяншаюцца. Ніхто не можа дапамагчы ахвяры, якую не бачна. І тут, канешне, у нас галоўны прыклад гэта харасмент. І ёсць нават такі панятак, як геаграфія страху, у прыватнасці геаграфія жаночага страху. Тыя месцы ў горадзе, якія ўспрымаюцца як небяспечныя, і, адпаведна, жанчыны спрабуюць туды не трапляць, іх абыходзіць у цёмны час сотняў. У цэлым бывае так, што нават удзень яны стараюцца там не бываць, таму што іх гэта трыгерыць неяк. Тое ж самае можа датычыцца і людзей сталага ўзросту, і дзяцей. А калі вось пэўныя неасветленыя месцы ў горадзе, людзі імкнуцца неяк абмінуць. Гэта праблема не толькі таму, што гэта сацыяльная няроўнасць стварае сітуацыю выключэння цэлых сацыяльных групаў. Гэта вялікая праблема, што адныя могуць хадзіць вось па маршруце X, а іншыя не могуць. Але ў гэтага ёсць яшчэ і эканамічныя эфекты, таму што, напрыклад, гэта замінае многім жанчынам працаўладкавацца і ўвогуле абмяжоўвае іхныя магчымасці для пошуку працы. Даследаванні вельмі такі маштабныя, пра гэта праводзіліся, напрыклад, у Індыі. Індыя вельмі небяспечная для жанчын краіна, і там спрабавалі падлічыць, колькі бы дадаткова грошаў магла бы атрымаць эканоміка, калі бы жанчыны маглі працаўладкоўвацца туды, куды яны хочуць, уключна з начной працай. Там праца на складах, праца ў нейкія познія змены ў супермаркеце, проста нейкія іншыя актыўнасці, калі вам трэба вяртацца па-цёмнаму. Сотні мільёнаў даляраў. Эканоміка магла падтрымаць, калі бы жанчыны з гэтага сегменту рынку працы не былі б выключаны. Выключаны ў тым ліку праз тое, што горад цёмны. Мала таго, у нас у гарадах вельмі часта так бывае, што цэнтр асветлены, да, і всякія такі парадныя вуліцы, якія ўсім бачныя, яны светлыя, а спальныя мікрараёны, у якіх не чакаюць турыстаў, не чакаюць нейкіх выпадковых наведнікаў, да, там хоць вока выкалі. Гэта таксама праблема, таму што якраз такі ўразлівыя групы насельніцтва, як правіла, жывуць у спальных раёнах удалю ад цэнтра. Хаця я зараз падумала насамрэч, што вось глядзіце, калі я вяртаюся ў свой любімы мікрараён, і там хоць вока выкалі, у мяне увогуле большы страх за тое, што я дзесьці аступлюся, упаду ў яму, ці яшчэ нешта і паламаю ногі. Я больш гэтага баюся, таму што я так зараз падумала, окей, напрыклад, стаялі б там ліхтары хоць праз кожны метр. Але людзі, якія хочуць здзейсніць гвалт, мне здаецца, іх гэта не зупыняе. Ці наадварот, ці я памыляюся. Я думаю, гэта добрая заўвага пра тое, што ліхтары не толькі спрыяюць пачуццю бяспекі, але і дапамагаюць нам ямы пабачыць розныя там. Гэта, канешне, так. З іншага боку, мне падаецца, што асвятленне ўсё ж значны тут чыннік, таму што калі светла, і працуюць камеры, напрыклад. А ў нас зараз у Беларусі імкнуцца ўсё ахапіць гэтымі камерамі відэаназірання, хаця бы можна будзе потым ідэнтыфікаваць асобу таго ж гвалтаўніка. Калі цёмна, то як бы тое, што адбываецца, нават і камера так добра не зафіксуе. Канешне, у нас камеры сучасныя, яны прыстасаваныя па тое, каб у цемры таксама бачыць, але ўсё адно яны бачаць горш, чым пры дзённым святле або пры штучным асвятленні дастаткова яскравым таксама. Проста я думаю, што мы калі кажам пра неабходнасць начнога асвятлення, мы трымаем у галаве некалькі прычын. Няма некай толькі адной, ёсць вось некалькі. Да, сапраўды фізічная бяспека, каб не было харасменту, але і фізічная бяспека, каб не аступіцца, не ўпасці ў яму. Да. Тады такое пытанне, адкуль у горадзе ўвогуле бяруцца ямы? Окей, гэта такі больш рытарычнае пытанне. Окей, але ж паўстае пытанне грошай. Вось
Як высветліць, колькі нам паставіць тых ліхтароў, каб гэта і было комфортна для людзей і каб пры гэтым гэта не каштавала бюджэту ўсіх грошай? Па-перш, я бы сказаў, што вулічнае асвятленне зусім не самы выдаткоўны артыкул у гарадскім бюджэце. У нас на Менскай урбан-платформе некалькі год таму мой калега рабіў аналіз інвестыцыйнага бюджэту. Так ён паказваў, што самыя выдаткоўныя праекты бюджэта гэта розныя збудаванні кшталту стадыёна, гэта метрапалітэн у Менску, канешне. Але вулічнае асвятленне там можна, напэўна, ўсю Беларусь было асвятліць за тыя грошы, за якія рэканструявалі стадыён. Другая штука злучана з тым, што ў нас вулічнае асвятленне у Беларусі не так дрэнна справы з заменай старых лямпачак на сучасныя энергазберагальныя, але не ўсё яшчэ замянілі. Дык вось, гэта замена, яна патрэбная, таму што розніца вялікая. Асвятляць старымі лямпачкамі і сучаснымі. Электраэнергіі яны не настолькі шмат ядуць, ёсць куды больш выдаткоўныя, затратныя спажывальнікі энергіі. Калі мы неяк плануем гэтае асвятленне, важна не пытанне, колькі трэба, таму што ўвесь час мы будзем неяк адаптаваць, пераглядаць, нейкі апдэйт рабіць і казаць, вось, окей, сёлета мы можам яшчэ дадаць столькі і столькі. Думаю, куды важней прыярытэтнасць вызначаць. Каб не было так, што у нас, умоўна, ёсць грошы на 3000 новых ліхтароў, і гэтыя 3000 новых ліхтароў паставілі бы вакол турыстычных помнікаў у цэнтры горада. А на спальныя раёны нічого б не засталося. Вось мне падаецца, галоўнае такіх пазбягаць сітуацый, таму што вулічнае асвятленне і пытанне бяспекі гэта нейкія прыярытэты для мясцовых, для тых, хто гэтым маршрутам не адзін раз на некалькі год праходзіць, а хто штоночы ходзіць да сябе дамоў і неяк патрабуе гэтай бяспекі. Таму патрэбны такі, як мінімум, баланс паміж тым, каб асвятляць турыстычныя ўсякія прахожыя месцы і тыя, дзе жывуць і бываюць толькі мясцовыя жыхары, то бок спальнікі. Увогуле, турысты павінны ноччу спаць, я так лічу. Навошта яны за гатэлі плаціць в такім выпадку, калі не спяць там? Окей, у мяне тады яшчэ адно пытанне. Я аднойчы жыла на вуліцы, дзе стаялі такія вялізныя ліхтары, якія асвятлялі дарогу для аўтамабіляў, і тратуары для пешаходаў таксама не былі зусім цёмныя, вось як быццам тых ліхтароў няма, але там было не вельмі светла. Вось, па-першае. Па-другое, стаялі яны толькі па адным боку дарогі. Пытанне нумар 1. А ці варта ўвогуле асвятляць дарогу ў горадзе, таму што на трасе ж неяк аўтамабілі ноччу раз'язджаюцца і без ліхтароў? Дарэчы, не ведаю я адказы на гэтае пытанне, таму што сам я не аўтакіроўца. Я магу толькі неяк памеркаваць, што ў горадзе больш інтэнсіўны трафік, таму дадатковае асвятленне, оно патрэбнае. І, акрамя таго, у горадзе ў нас многія дарогі пераходзяць людзі не толькі ў прызначаных месцах. Адпаведна, падвышаная планка бяспекі, мабыць, ёсць, калі мы кажам пра гарадскую прастору і дарогі ў гарадской прасторы. Таму і больш гэтых ліхтароў. То бок інтэнсіўнасць трафіка. Колькі ў нас там машын прыязджае па якім-небудзь праспекце ці вуліцы ўнутры горада, я думаю, што ў дзесяткі разоў больш, чым па трасах міжгародніх. А тады пытанне, ці хапае пешаходам тых вялізных ліхтароў, якія асвятляюць больш дарогу, што не патрэбны ўжо і маленькія ліхтары менавіта для пешаходаў? У прынцыпе, на гэтае пытанне можна адказваць колькасным чынам. Па-перш, вылічваецца, колькі у нас адсоткаў паверхні асветлена. Напрыклад, тыя праекты, якія я чытаў там па асвятленні афрыканскіх мегаполісаў. Да, яны стартавалі з таго, што там 8% асветлена, а канцавы план там асветліць 90% пешаходных плошчаў, да, тэрыторый, па якіх ходзяць пешаходы. Там гэта і ходнікі, і нейкія шляхаправоды, і штосьці яшчэ. Іншае пытанне гэта ў якой ступені, то бок колькі там гэтых люксаў ці як гэта адзінкі вымярэння святла называюцца. То бок што мы прымаем за стандарт, калі ўжо дастаткова светла. Вот. У сучасных умовах зноў жа, напрыклад, калі мы пра бяспеку кажам, мабыць, калі там светла настолькі, каб камеры назірання маглі працаваць як удзень,
Будзем умоўна лічыць, што гэта вось дастаткова светла. Але тут могуць і нейкія суб'ектыўныя крытэрыі выкарыстоўвацца. Напрыклад, мы на стадыі публічнага абмеркавання некае тэставанне з людзьмі праводзім, паказваем ім карцінку ці проста з імі на месца прыходзім і спрабуем высветліць, калі ім ужо ёсць адчуванне бяспекі, а калі падаецца, то не, вось яшчэ б чуть-чуть падкруціць яшчэ бы трохі. Мабыць, гэта будзе злучана з магчымасцю распазнаваць твары, што вось калі чалавек можа пабачыць мінака, і там твар мінака, то тады ўжо не так страшна. А калі там некая проста ідзе постаць і немагчыма нават разглядзець, які ўзрост чалавека, які выраз твару і гэтак далей. Зразумела, вось наконт гістарычнай падсветкі ўсякіх помнікаў архітэктуры, гэта насамрэч патрэбна, таму што гэта прыгожа эстэтычна, ці гэта толькі залішнія выдаткі для бюджэта на асвятленне? Но мне падаецца, тут адказ падобны да таго, што мы казалі ў цэлым пра асвятленне, то бок галоўнае гэта прыярытэты. Увогуле такі тренд зараз у еўрапейскіх гарадах, неяк памяншаць колькасць гэтай падсветкі, эканоміць. Гэта ў цэлым злучана з тым, што Еўропа сёння вымушана будзе эканоміць электрычнасць і з экалагічных прычын, і з усякіх там геапалітычных, энергетычных і гэтак далей. Канешне же, гэта не пытанне нейкай жыццёвай неабходнасці падсвяціць прыгожа архітэктурны помнік. Адпаведна, калі мы эканомім, не ведаю, там, на ацяпленні дзіцячых садкоў, то, напэўна, падсвятляць помнікі гэта не абавязкова і нават цынічна, неяк бессэнсоўна. Калі нейкія больш базавыя пытанні вырашаны і яны не патрабуюць там некай істотнай эканоміі электраэнергіі, напэўна, можна ставіць пытанне пра тое, як падсвяціць нейкі архітэктурны комплекс. Зноў жа паўтаруся, што гэта не самая такая энергаёмістая частка энергетычнага бюджэту горада. Не так шмат энергіі гэта вулічнае асвятленне спажывае, калі там выкарыстоўваюцца сучасныя энергазберагальныя тэхналогіі. Зрэшты, важна, каб гэта не было там толькі для турыстаў, або толькі ўвогуле невядома для каго, таму што часам у нас падсвятляюць тое, што і турысты-то не бачаць і не любяць. У нас можа які-небудзь там манумент быць падсветленым больш, чым барная вуліца. І гэта вось тое, што па-ангельску называюць show-off, паказуха. У цэнтры пасёлку Вялікая Бераставіца, гэта ў Гродзенскай вобласці, стаіць, развальваецца стары касцёл. І вось для яго зрабілі падсветку. Ведаеце, колькі звычайна турыстаў бывае ноччу ў пасёлку Вялікая Бераставіца? 10 каля нуля, калі не меней. І тады пытанне, навошта гэтае асвятленне робіцца? Калі мы кажам пра пасёлак Вялікая Бераставіца, тут, напэўна, яшчэ трэба кансультавацца з супольнасцю, з мясцовай. Мабыць, якраз такі для іх гэта будзе нейкі важны сімвалічны сэнс несці. Што вось тое, чым яны даражаць, напэўна, некая архітэктурная спадчына, унікальная і, мабыць, адзіная такой ступені вядомасці, унікальнасці ў іхным населеным пункце. Мабыць, варта яе падсвятляць, каб яны глядзелі, замілоўваліся і думалі, вось нават у нашым невялікім населеным пункце ёсць штосьці вельмі такое прыгожае. Калі ідзецца пра падсветку аднаго будынку, які яўна такое унікальнае значэнне мае для невялікага насельніцтва, то, уласна, трэба запытаць у людзей. Гэта, зноў-такі, не тыя лічбы, хутчэй за ўсё. Гэта не тыя сумы грошаў, які нейкім карэнным чынам зменяць якасць жыцця ў гэтым пасёлку. Але могуць зрабіць прыемна мясцовай супольнасці. Глядзіце, а вось яшчэ пытанне наконт усякага гэтага неабавязковага асвятлення. Неяк пад Новы год я ад пачатку была ў Вільні, а потым прыехала ў Гродны. У мяне быў такі кантраст, што ў Вільні гэтых шарыкаў-ліхтарыкаў амаль што няма, а ў Гродна проста ўсё свеціцца як днём. Пытанне. Як вам болей падабаецца? Як у Вільні мінімалістычна, ці як у Гродна, калі светла, як у дзень? Мне суб'ектыўна больш падабаецца, калі жыццё багатае па-культурніцку на працягу ўсяго года. І калі не робяць культ з некага аднаго свята ці вельмі маленькай колькасці святаў. Культ навагоддзя на постсавецкай прасторы, ён часта выкліканы тым, што
На працягу года не так шмат цікавага адбываецца. Не так шмат культурніцкіх падзей, фестываляў. А калі некія святы, то гэта святы некай адной культурнай традыцыі, якая дамінуе. Людзі менш прывыклі шанаваць чужыя традыцыі, знаёміцца з культурамі суседзяў і гэтак далей. Мне, напэўна, падабаецца, калі з некага аднаго свята не робіцца культа і, адпаведна, няма вось гэтага прыстасавання гарадской прасторы пад 3-4 суперкультавых дні у годзе. Гэта, мабыць, ускосна, канешне, злучана з тым, што паўсюль гэтыя ліхтарыкі і гірлянды. Але гэта першая думка, якая мне ў галаву прыйшла. Тут яшчэ мы можам глядзець з некага утылітарнага пункту гледжання на гэтыя ліхтарыкі. Калі яны асвятляюць вуліцу, робіце больш бяспечнай, чаму не? Глядзіце, але вам уладальнікі малога бізнесу адразу скажуць: спадар Андрэй, што за крамолы? Вы ведаеце, мы на навагоднія святы якую касу робім увогуле? Калі культурніцкае жыццё будзе больш раўнамерна размазана па годзе па ўсім, яны будуць гэтую касу рабіць часцей, стабільней, прадказальней, мабыць. У цэлым проста не будзе вось гэтай мітусні, якая толькі ў адзін перыяд года. Глядайце, бывае, гэта ж у кожным месцы па-свойму недзе ёсць там турыстычны сезон. Калі ўсе на вушах стаяць, а потым усё ціха. Ні касы няма, ні людзей, і ліхтары можна выключаць. Але ў тых гарадах, якія не арыентаваныя на турызм, а ў нас у Беларусі ў цэлым гарады не арыентаваныя на турызм. Акрамя Гродна. Ну вось Гродна, найбольш, напэўна, арыентаваны быў, прычым на турызм з захаду, а сёння Брэст і Гродна раптам сталі такім крайнім захадам, наадварот, для турыстаў з усходу. Але астатнія гарады, яны не так жывуць, і у іх вось гэтага турыстычнага сезона такога яго няма. І калі мы кажам пра арганізацыю гарадскога жыцця, у тым ліку начнога гарадскога жыцця, то трэба думаць пра сваіх, пра мясцовае насельніцтва, якому тут жыць і якому неяк забаўляцца, якому, па ідэі, патрэбна як мага больш разнастайнае жыццё, насычанае і ўвосень, і ўзімку, і ўвесну, і ў летні час. Згодная. А я з гэтай нагоды зараз трошкі пакрытыкую Вільню, таму што для мяне быў шок, што некаторыя кавярні тут зачыняюцца о 7 гадзіне, о 8. Тым часам, як у нас у Гродна, до 11 усе кавярні працуюць, усе людзі п'юць каву о 11 гадзіне ўвечары. Што гэта такое і якой насамрэч павінны зачыняцца кавярні? З аднаго боку, тут можна, канешне, увогуле спаслацца на скандынаўскую, некую нардычную практыку, калі ўсё вельмі рана адчыняецца і рана зачыняецца. Так гістарычна прынята, я калі шчыра сам бы пачытаў пра гэта. Я не ведаю, чаму, напрыклад, у Фінляндыі прадуктовыя крамы працуюць з 6 до 18. Нейкія такія дзіўныя нам незвычныя графікі. З іншага боку, калі мы кажам пра малы бізнес, тут жа ёсць яшчэ умовы працы пэўныя. Тыя кавярні, дзе людзі працуюць да 11 гадзіны вечара. Нам можа быць цікава, гэтыя людзі пасля 8 гадзіны вечара выпадкова не застаюцца на працы 13 гадзіну, 14, 15 і гэтак далей. Калі дзеля патрэбаў кліентуры яны вось настолькі перапрацоўваюць, гэта этычна спрэчная сітуацыя. Мабыць, гэтыя малыя бізнесы, яны так рана зачыняюцца, таму што людзі працуюць там у адну змену, а іх вельмі малая колькасць персаналу, яны ствараюць персаналу нейкія годныя умовы працы, ну а кліентам прапануецца тады, калі ім так хочацца ўвечары той кавы, пашукаць некую сеткавую кавярню, якая будзе адчынена кругласоднева або хаця б да 11 вечара. Гэтая сітуацыя з тым, што рана ўсё зачыняецца, яна з рознымі, можа быць, прычынамі звязана. Напэўна, гэтыя фінскія сеткі супермаркетаў з некай іншай прычыны рана зачыняюцца. А калі мы кажам пра несеткавыя заклады, так гэта реально можа быць напрасткі злучана з тым, хто там працуе і колькі гадзін у дзень. Калі там адна змена, тады і не могуць людзі працаваць з ранняй раніцы да позняга ўвечара. Зразумела, але мне было больш прыемна, калі б гэтыя малыя бізнесы працавалі халера з імі там з 4 гадзіны ў дзень, але да самага вечара. Мне здаецца, можа, яны тады былі б больш прыбытковыя. Вам у кава-бар
Напэўна. Напэўна так. Ведаеце, гэта я той чалавек, які амаль не ўжывае алкаголь, але вельмі любіць недзе ўвечары з сябрамі патусавацца, і таму мне павінны такія кавабары насамрэч. Тут трэба адзначыць, што ў некаторых у шматлікіх кавярнях у нас у Гродна вялікая вінная карта. Удзень яны працуюць як кавярні, а ўвечары яны ўжо працуюць як нешта пасярод. Да. Маглі б яшчэ ў раніцу працаваць як нешта трэцяе. Кам'юніці-цэнтр. Як пахмельніцкая. Пахмельніцкая, дзе будуць рассольчык, да, мабыць, вось нейкія такія супы падаваць. Окей, а вось наконт крамаў. Яшчэ адзін мой персанальны боль. Я чалавек, які некаторы час свайго жыцця працаваў там да 6 гадзіны ўвечары. Потым яшчэ пакуль сядзеш з працы, туды-сюды, вось ужо і 7 гадзіна. А мне трэба ад часу да часу заходзіць у крамы канцылярскіх тавараў, у кнігарні, а яны ўжо зачыненыя. Зноў жа пытанне. Не здаецца, што больш рацыянальна было б ім працаваць з 12 у дзень, але там да 8 гадзіны ўвечары. Ці да 9 нават. Мне здаецца, што ўвогуле ў горадзе з чым можна было бы папрацаваць, так гэта з тым, каб рытмы розных груп насельніцтва і розных груп рабочых менш супадалі, каб і пасажырапатокі, і ў цэлым патокі людзей былі больш раўнамерна размеркаваны паміж гадзінамі ў сутках. І я ведаю, што такое робіцца і рабілася, дарэчы, нават у савецкія часы. У Петербургу, напрыклад, час пачатку змены на розных заводах быў розным, адрозніваўся там на 15 хвілін, на 20, на паўгадзіны, так, каб уся гэтая процьма людзей не спрабавала залезці ў адзін трамвай. Каб усё ж яны не ехалі з розніцай хаця б у 30 хвілін на працу. Вот, я думаю, што гэта ў цэлым мае сэнс для гарадоў, асабліва для тых гарадскіх лакацый, дзе вялікая канцэнтрацыя гэтых працоўных месцаў. Тое, што тычыцца крамаў з вузкім прызначэннем, з нейкім такім профілем спецыфічным, вось тыя крамы канцылярскіх тавараў. Можна, напэўна, ў розныя дні тыдня яшчэ неяк пасоўваць туды-сюды гадзіны працы. Я ведаю, што ў інстанцыях усякіх і службах, а-ля міграцыйная служба, бываюць дні, калі яны, напрыклад, працуюць да 8. Каб туды можна было прыйсці і тым, хто з 9 да 6 у офісе і не можа па-іншаму ніяк. А адпрошвацца з працы, таксама неўдзячная справа. Давайте яшчэ з вами паразмаўляем пра гэтыя таймінгі. Можа быць, у вас ёсць яшчэ якія-кольвік ідэі, як бы гэта ўсё падсунуць, каб усе працоўныя, якія едуць на Гродны Азот, не месціліся ў адзін тралейбус. Вось з Гродны Азотам, напэўна, складаней, таму што гэта адно прадпрыемства, на якім цыклы і ўвогуле ўсе гэтыя распарадкі часовыя, напэўна ж, яны вызначаюцца не зручнасцю людзей, а некімі тэхналагічнымі патрабаваннямі. На Гродны Азот, калі ўсе не памяшаюцца ў тралейбусы, трэба тралейбусы з гармошкай, да, як мы казалі, можа, трамвай. А ўвогуле, я калі рыхтаваўся да сённяшняй сустрэчы, неяк перачытваў ранейшыя ўсякія тэксты, там свае і чужыя, пра раніцу, вечар і ноч, я падумаў пра тое, што вось 3 гады ні з кім мы не размаўлялі на гэтую тэму. І, канешне, шмат што змянілася з ноччу і з вечарам. І на розных тэрыторыях як бы розныя прычыны гэтых пераменаў. Вось, скажам, пандэмія, па-перш, вельмі паменшыла колькасць людзей уначы на вуліцы. У часы пандэміі шмат дзе скасавалі начны транспарт. Вось у Вільні, напрыклад, перад пандэміяй былі начныя аўтобусы. Іх больш няма. Таму што ўвогуле скарачалі вельмі моцна працу транспарта. Зараз, у прынцыпе, большасць аднавілі, але вось штосьці і не аднавілі. Зараз у Вільні толькі адзін гэты начны маршрут ёсць 88, які ад аэрапорта ідзе праз вакзал вось у даунтаун, якім, напэўна, нікога няма ўначы, я так думаю. 88 аўтобус сапраўды ідзе на праспект Канстытуцыі, дзе месціцца тарговыя бізнес-цэнтры, а яшчэ нацыянальная мастацкая галерэя, якая, наколькі мне вядома, таксама ўначы не працуе. З іншага боку, канешне, ёсць кантэксты, у якіх уначы людзі баяцца хадзіць па вуліцы, таму што міліцыянты, а недзе ўвогуле забаронена, як зараз ва ўкраіне, каменданцкая гадзіна амаль ва ўсіх абласцях, і начное жыццё
Канешне, яно згасае ў такіх сітуацыях. Людзі абавязаны сядзець дома. Адпаведна, і начнога транспарту няма, і ўсе там трамваі заканчваюць 9, паловіна 10 хадзіць. Гэта таксама змяняе ўвогуле гэты культурны сэнс вечара і раніцы. Мае знаёмыя нават украінскія, яны там кажуць: ой, ну я стаў жайваранкам, стаў раней падымацца і раней ісці спаць. Гэта таксама не абавязкова злучана з фізічнай асветленасцю, з тым, наколькі цёмна або наколькі светла. Ёсць такі шырокі кантэкст, у якім ноч і вечар яны доўгі час успрымались як усё больш даступныя, усё больш абжытыя. Вось казалі пра тое, што начныя мэры з'яўляюцца ў розных гарадах, каб сачыць за гэтымі эканомікамі начнога часу. Было ўсё больш розных актыўнасцяў і ідэяў пра то, як выкарыстоўваць ноч. Зараз гэты тренд шмат дзе запаволіўся, неяк затармозіўся ці нават пераламіўся. Адпаведна, мы не ведаем, што далей будзе. І мы так яшчэ з вами размаўляем, канешне, тут пра еўрапейскія гарады, але ў некаторых кантэкстах, напрыклад, кажуць, што калі гэта некае рэлігійнае вельмі грамадства, то могуць нават засуджаць людзі тых, хто ўначы не спіць, а вось там забаўляецца. Або жанчын, якія самі ходзяць па вуліцы ў гэты час. А ў Мінску ўвогуле, калі была дыскусія пра начны транспарт, то хтосьці з чынавенства выдаў такі аргумент, што у нас грамадскі транспарт для рабочых людзей. Рабочыя людзі, яны па начах спяць. Пра начныя смены гэтаму чыноўніку, вядома, ніхто не распавядаў. Паколькі гаворка была пра Менск, то ён мог бы, напэўна, запярэчыць, што аўтобусы апошнія дапасаваны да канца начных змен, то бок з умоўнага трактарнага завода можна там у іншыя раёны з'ехаць і пасля таго, як смена заканчваецца. Але ўсе, хто не завадчане, напрыклад, працаўнікі прыватных прадпрыемстваў ці нейкіх там гандлёвых прадпрыемстваў, бараў, кавярняў, а мабыць, нават і працаўнікі культуры. Пра іх наўрад ці будзе такі клопат, таму што гэта ўжо адхіляецца ад традыцыі палітычнага папулізму. А клопат пра людзей у горадзе, ён не зусім папулісцкая штука. Нам не так бачна, і літаральна, і ў пераносным сэнсе, не так бачна гэты клопат, не такія нейкія там прамыя прыбыткі ад таго, што мы асвятлілі вуліцу і жанчынам стала бяспечней. Мы пра гэтыя прыбыткі, пазітыўныя эфекты, можа, даведаемся праз 5 год. Калі пабачым, як малы бізнес у нейкім раёне змяніўся, як ён выйграў ад таго, што працаўладкаваў больш жанчын. Я зараз паглядзела расклад 88-га маршруту, які вы ўзгадалі, які ідзе менавіта з аэрапорту ў цэнтр, гэты даунтаун. А 6 гадзіне ён пачынае хадзіць і а 23:33 скончвае. Трэба паглядзець N88, мабыць, тады, таму што ёсць менавіта той маршрут, які ходзіць усю ноч. Усё, бачу, так, менавіта кожную ноч. Нават 2 разы на гадзіну ён ходзіць. Ну вось, то бок тут нават 2 разы на гадзіну. Увогуле мы так, канешне, у рамках беларускіх і літоўскіх рэаліяў размаўляем. А я калі рабіў даследаванні, скажам, у больш паўднёвых кантэкстах, там з гэтым вечаровым і начным транспартам усякія нефармальныя практыкі былі звязаны. Ну, напрыклад, у Марыуполі, калі людзі ехалі з завода ўвечары позна, то трамвай мог зрабіць прыпынак у непрызначаным месцы, але ў месцы, якое зручнае для вялікай колькасці рабочых. Вось іх паміж 2 прыпынкамі выпусціць каля мікрараёна. Так чамусьці атрымалось, што там не запланавалі прыпынка, яго там ніколі не было, але вось палова на 11-ю ўвечары прыпынак там з'яўляўся нефармальна. І ёсць яшчэ цікавыя розныя там назіранні, як, напрыклад, расцэньваецца безбілетны праезд позна ўвечары і ў дзень. Вось я ў чэшскім горадзе Астрава, мабыць, ён Острава. Сэнс у тым, што на уваходных дверах у аўтобус там такія наліпкі былі, яны казалі, што з 20:00 да 4:00 уваход у аўтобус толькі праз пярэднія дзверы. Так, каб вы, кіроўцы, паказалі, што у вас ёсць білет. І вось цікавае пытанне, чаму, значыць, з 4 до 20 такога кантролю няма. Адна здагадка злучана з даверам, таму што, мабыць, тым, хто ў дзень ездзіць, больш даверу, а ўначы розныя мутныя тыпы ездзяць. А з іншага боку, у дзень людзі як бы ездзяць па справах, таму нават калі без білета, можа, не такі гэта вялікі грэх.
А вось калі вы ўначы там бадзяецеся дзеля сваіх забавак усякіх, то тады безбілетны праезд гэта нешта зусім такое вартае асуджэння, і мы будзем вас кантраляваць неяк дадаткова. А мне здаецца, гэта, напэўна, проста праз тое, што кантралёры не працуюць ноччу. Ну, мабыць, і так. Мабыць, і так. Так, яны проста не працуюць ноччу, і з аднаго боку. З другога боку, калі б такое рабіць удзень, калі вялікі пасажырапаток, то проста людзі б стаялі па паўгадзіны на ўваходзе, паказваючы кіроўцу свой білет. Што я магу сказаць пра кантралёраў? Мне больш цікава наступная сітуацыя. Мне здаецца, ўсё ж такі кантралёры пачынаюць працаваць не з 4 гадзіны раніцы, а трошкі пазней. То бок вось гэты інтэрвал паміж 4 гадзінай раніцы і пачаткам дзейнасці кантралёраў, ён вольны. Гэты інтэрвал увогуле вельмі цікавы, і я ў некалькіх гарадах дзеля эксперыменту спрабаваў ездзіць на першых аўтобусах, першых тралейбусах, першых трамваях. Амаль ва ўсіх выпадках мы, напрыклад, бачым, што людзі, якія на першым тралейбусе кудысьці едуць, яны гэта робяць кожны дзень, і яны пачынаюць адзін аднаго пазнаваць і вітацца. Тое, што ўдзень немагчыма, ды ўвогуле па-за межамі гэтай ранняй раніцы не практыкуецца, не здароўкаемся мы, як правіла, у транспарце. Да, там вось людзі знаёмыя сустракаюцца, пачынаюць размаўляць, запытвацца там, як маешся, і некая зусім іншая атмасфера. Ну і акрамя таго, гэта надзейны досыць перыяд, таму што менш аўтатрафік, вось таму гэта першыя рэйсы і апошнія рэйсы, дарэчы, таксама, да іх нейкія большыя патрабаванні надзейнасці. Тут вось можна пабачыць, як позна ўвечары менавіта апошні рэйс забірае шмат пасажыраў, таму што ён ім і задае гэтую рамку, да якой гадзіны можна весяліцца. Мы можам бачыць, як там перадапошні і перадапошні тралейбус ідуць амаль пустыя, а вось апошні потым сабірае шмат моладзі, таму што яны ведаюць, што пазней нельга затрымацца. Канешне, гэта вельмі важна, каб менавіта гэты апошні рэйс адпраўляўся ў час і там не адпраўляўся раней, напрыклад, бо падвядзе вялікую колькасць людзей. На гэтым, мне здаецца, можна і завершыць на гэтай пазітыўнай ноце. Дзякуй вам вялікі, што зноў да нас завіталі. З вамі заўсёды вельмі прыемна размаўляць. А вам вялікі дзякуй, шаноўныя слухачы. Стаўце лайкі, зорачкі, ўсе астатнія прыемныя адзнакі і прабівайце талончыкі ў аўтобусе. Пачуемся. Набывайце паездны білет на пачатку паездкі.